Пра гэтага паэта, празаіка, драматурга, публіцыста, перакладчыка, сцэнарыста цяжка распавядаць у катэгорыях вучыўся, жаніўся. Але нешта раскажам. Нарадзіўся наш дзядзька Караткевіч 26 лістапада 1930 ў Оршы, што на Віцебшчыне, у сям'і інтэлігентаў. Асаблівую цікаўнасць выклікае постаць мамы пісьменніка, Надзеі Васильевны, якая паходзіць з крутацейнага роду Грынкевічаў, пра які мы яшчэ згадаем. Караткевіч заўсёды вельмі шанаваў сваю матулю, яна для яго з'яўлялася эталонам жанчыны. Першы паэтычны зборнік Караткевіча, дарэчы, называецца «Матчына душа», а на першай старонцы найбуйнейшага і разам з тым аднаго з найлепшых твораў Караткевіча «Каласы пад сярпом тваім» чытаем «Маці маёй прысвячаю». Усё абумоўлена вялікай сынавай любоўю. А ў выпадку з каласамі яшчэ і філалагічнай удзячнасцю, бо менавіта Надзея Васильевна, якая выдатна ведала мову беларусафіла і касінера нумар 1 Жерара Депардье, дапамагала сыну са складаннем дыялогаў па-французску, якіх у рамане багата. Першыя свае вершы Караткевіч напісаў ва ўзросце 6 гадоў. А што цягнуць, уласна кажучы, ён быў трэцім дзіцёнкам у сям'і. І вось летам 41-го года ён едзе ў госці да старэйшай сястры Наталлі. І ў гэты ж час пачынаецца Вялікая Чынная вайна. У Оршу вярнуцца няма як, і хлопчык закідвае ў Разанскую вобласць, а потым на Урал. Маленькі Валодзя некалькі разоў спрабаваў уцячы на фронт, але яго вярталі назад. Дзякуй Богу, што бацькі Уладзіміра Сямёнавіча паспелі эвакуявацца і знайшліся ў горадзе Чкалаве. У 43-м годзе Чырвоная армія вызваляе Кіеў, і Караткевічы едуць туды да цёткі Уладзіміра Сямёнавіча. І калі вам цікава, як яно там што было, то пачытайце пра той кіеўскі падлеткавы перыяд у аповесці Караткевіча «Лісце каштану», якая лічыцца найбольш аўтабіяграфічнай у яго творчасці. У 49-м годзе Уладзімір заканчвае сярэднюю школу ў Оршы і вяртаецца да мацері гарадоў рускіх. Караткевіч пачынае цікавіцца гісторыяй Беларусі, асабліва нацыянальна-вызваленчым паўстаннем 63-64 гадоў. І тут варта зноў прыгадаць славуты роды Грынкевічаў, паколькі маецца паданне ў сям'і, што прадзед пісьменніка Тамаш Грынкевіч у тым паўстанні ўдзельнічаў, за што быў расстраляны ў Рагачове. Пасля заканчэння ўнівера Караткевічу давялося панастаўнічаць у Кіеўскай вобласці, а потым і ў Оршы. Днём ён разважаў з вучнямі, зачем Герасім утапіл в пруду Муму, і нагадваў, што жышы пішы з буквай «І». А па вечарах набіраў матэрыял для дысера па паўстанні 63-64 ў славянскіх літаратурах. Таксама ён пісаў вершы і не толькі, вельмі шмат пісаў, але па-партызанску, бо не друкаваўся. І дзякуй Богу, што сярод сяброў аказалася адна радыска, якая занесла пару твораў Караткевіча ў рэдакцыю часопіса «Полымя». І ў ліпені 55-го года на старонках вядучага літаратурнага перыядычнага выдання з'яўляецца караткевічаўскі верш «Машэка». Цяпер увага 25-гадовага юнака цалкам пераносіцца на літаратуру. Прычым перавагу ён аддае фальклорным сюжэтам і гістарычнай тэматыцы. На той момант друкаваліся казкі Караткевіча, вершы, апавяданні, а вось у 58-м годзе ўрэшце пабачыў свет першы паэтычны зборнік. Назву вы ўжо ведаеце «Матчына душа». У гэты ж час ён дапрацоўвае культавы гістарычны дэтэктыў «Дзікае паляванне караля Стаха». Сюжэт твора, кнігі, з якім кралі ў бібліятэках, і пісьменнік лічыў гэта найвялікшым кампліментам, Уладзімір Сямёнавіч прыдумаў, калі яму было няшчасных 20 гадкоў. Так што, таварышы, каму 20 цяпер, звяртаемся да вас. Думайце і прыдумвайце. Мала таго, што Караткевіч не ў самыя спрыяльныя для беларускай мовы часы прымусіў гэтай надзвычай займальнай кнігай усю краіну чытаць менавіта па-беларуску, дык ён яшчэ і жонку знайшоў, дзякуючы ёй. У 60-е гады выходзяць раманы «Каласы пад сярпом тваім», «Хрыстос прызямліўся ў гародні», п'еса «Кастусь Каліноўскі», аповесць «Зброя», «Легенда ладдзя роспачы». Караткевіч піша сцэнарый для Хрыстоса. Кіно знялі. Там можна пабачыць і самого Уладзіміра Сямёнавіча, але цэнзура палічыла, што зашмат атрымалася змрочнага сярэднявечча для краіны, што глядзіць толькі ў светлую будучыню. Стужку паклалі на паліцу, адкуль тая злезла толькі ў 89-м годзе. З цэнзурай дзядзька Караткевіч заўсёды меў клопаты. Яго прызнаюць адным з самых крэсленых і перакрэсленых беларускіх пісьменнікаў другой паловы 20-го стагоддзя. Хаця сам дзядзька Караткевіч акурат пісаў начыста. Апранаў чыстую выпрасаваную кашулю, браў у рукі аркушы абавязкова з дораўскай паперы, асадку Паркер і пачынаў выводзіць роўныя чытэльныя літаркі, якія потым перадрукоўвалі дамы сэрца. Караткевіч так называў машыністак. У 80-м Караткевіч атрымлівае ордэн дружбы народаў, а ў 83-м літаратурную прэмію імя Івана Мележа за раман «Нельга забыць».
Але гэты час прызнання досыць нялёгкі для Владзіміра Сямёнавіча. У 77 годзе адышла мама пісьменніка, а ў 83 не стала жонкі Валянціны Браніславаўны. Гэта ўсё моцна падарвала ягонае здароўе. У лютым 84 года ён моцна захварэў. Некалькі дзён правёў у рэанімацыі. Вясной стала лепш, таму ён з'ездзіў у натхняльны Рагачоў і ў Кіеў на юбілейную сустрэчу выпускнікоў Кіеўскага універсітэта. А 12 ліпеня 84 Караткевіч з сябрамі адправіўся ў паход па Прыпяці, дзе яму стала дрэнна і ён вярнуўся ў Мінск. 25 ліпеня 84 Владзімір Сямёнавіч пайшоў у лепшы свет. Пісьменнік незвычайнага, рэнесанснага таленту пакінуў пасля сябе багатую спадчыну. Вершы, прозу, драматычныя творы, кінасцэнарыі і нават малюнкі. Гумарыст і жыццялюб, патрыёт, адданы бацькаўшчыне ўсім сэрцам. Ён абсалютна справядліва застаецца абраным беларусамі народным пісьменнікам. І нездарма называюць яго душэўна па-хатняму дзядзькам Караткевічам. Гэта той пісьменнік, з-пад пера якога мы бачым незацугляную, забітую і спакутаваную Беларусь. Наша радзіма ў творах Караткевіча велічная, моцная, непаўторная ў сваіх краявідах і адважных, высакародных, дасціпных людзях.